У праскай студыі Сергей Навумчык. Вітаю. Сваё 75годдзе адзначае Зянон Пазняк, адкрывальнік курапатаў, адзін з ініцыятараў стварэння Беларускага народнага фронту, старшыня дэпутацкай апазіцыі БНФ у Вярхоўным Савеце 12-га склікання, гісторык, фотамастак, паэт. Мы патэлефанавалі ў Нью-Йорк і папрасілі яго адказаць на некалькі пытанняў. Зянон Станіславович, 75 гадоў, што гэта па вашым досведзе і вось наколькі вы сябе адчуваеце зараз? Адчуваю на 75 і можа трошкі болей. Па досведзе ведаю, што самы хорошы ўзрост той, які перажываеш і ў якім знаходзішся. У 60 гадоў я яшчэ не ведаў таго, што ведаю і разумею цяпер. Я прыгадываю, як адзначалі ваш 50гадовы юбілей, гэта было ў сядзібе Беларускага народнага фронту на Варвашэні, быў Васіль Быкаў, быў Рыгор Барадулін. Яшчэ існавала парламенцкая рэспубліка, не было прэзідэнцтва, не было Лукашэнкі, былі спадзяванні. Вось цяпер у 75 гадоў пасля 25гадовага кіравання Лукашэнкі у вашых тэкстах, зваротах, заявах чытаецца тая ж самая упэўненасць і такая ж самая моцная вера, як і чвэрць стагоддзя таму. Вось інтанацыя якраз вот гэтая упэўненасць. Чаму няўжо вы не бачыце нейкіх прычынаў для песімізму? Падаецца, што проста няма для аптымізму прычынаў? Ну, гэта ўсё проста. Гэта звязана з тым, што само жыццё аптымістычнае. Песімізм – гэта хвароба духа. Я здаровы. Упэўненасць і вера – гэта складнік змагання за ідэалы. Тут амаль што тэхналогія. Хто не ўпэўнены, той не змагаецца, а хто не верыць, той не дасягае. 75 гадоў – гэта такі паважны юбілей, калі можна падводзіць вынікі, во ўсякім разе папярэднія вынікі жыцця. Вы што вы лічыце найважнейшай сваёй заслугай у жыцці? Найвялікшай заслугай для мужчыны мусіць быць дабро айчыны. Это я некалі пісаў у Вялікім княстве. Так вось, дабро айчыны – гэта абавязак. Я ўсё жыццё стараўся яго трымацца. А пра свае заслугі гаварыць не буду, бо заслугі вызначае гісторыя. Калі сёння чытаеш каментары ў сацыяльных сетках, выступы дэмакратычна, нацыянальна арыентаваных журналістаў, дык вось не можаш пазбавіцца ад адчування, што ўсё гэта, і пра імперскія памкненні Расіі, пра небяспеку паглынання беларускага бізнесу і шмат што іншае вы казалі яшчэ ў пачатку 90-х гадоў, але, як я памятаю, тады гэтыя ідэі не ўспрымаліся нават значнай часткай дэмакратычна арыентаванага грамадства. Вось скажыце, вам не крыўдна, што публічна ніхто, хіба акрамя вашых паплечнікаў, не прызнаўся, што Пазняк вось меў рацыю, а мы не мелі? Так выяўляецца прырода чалавека. Імкненне захаваць сваю тэрыторыю і асобу. Тут ментальная з'ява, да якой мала дакраналася культура. Я спатыкаў дастаткова шмат людзей, якія, несправядліва пакрыўдзіўшы іншага чалавека, памруць, але не папросяць прабачэння. Тое самае не прызнаюць памылак. Тым часам, каб развівацца і удасканаліваць розум, трэба усведамляць памылкі. А яшчэ лепш добра думаць і памылак не рабіць. Тут шмат залежыць ад культуры асобы. Але зацятасць у непрызнанні памылак яшчэ паўбяды. Горш, калі тое памылковае казанне звязана з эгацэнтрызмам. У такім разе інтэлектуальна і дзейна-паспяховы чалавек становіцца для эгацэнтрыста аб'ектам схаванай сіняй нянавісці, на першы погляд неадэкватнай і незразумелай. Тут прыватны выпадак сталерызму. Чаму я пра тое кажу? Бо яно ёсць.
калі аналізуюць найноўшую гісторыю Беларусі, я маю на ўвазе нават не даследчыкаў, а звычайных людзей, якія гэтай гісторыяй цікавяцца, ці проста цікавяцца палітыкай, дык часта гучыць такое меркаванне, што БНФ і асабіста Пазняку, магчыма, і не варта было выказваць радыкальныя на свой час прапановы, каб не адштурхнуць ад сябе электарат, і вось тады б гэты электарат за БНФ, за Пазняка і прагаласаваў бы. Маўляў, варта было пачакаць, калі грамадства саспее. Што вы можаце адказаць на вот такія папрокі? Развіццё грамадства і развіццё ідэй узаемазвязана і заснавана на заканамернасцях. Калі не казаць праўды, то само грамадства, не чуючы праўды, ніколі не саспее. Нехта павінен пра яе казаць, нават калі яго пацягнуць на крыж, ці пад суд, як Галілея, але зямля ж круціцца. Тут ізноў жа тэхналогія развіцця грамадства. Не будзеш казаць, не будуць ведаць. Нічога, што зразумелі праз 20 гадоў, калі смажаны певень дзюбнуў і ў вочы плюнулі. Каб не было сказано, подумали б, што дождь ідзе. Дачыненні з электаратам у той час складываліся такім чынам, што калі не казаць праўду, то трэба было казаць хлусню. Факт у тым, што Народны фронт адкінуў КПСС і здабыў незалежнасць краіны на ідэалах праўды, служэння народу і айчыне. Праціўнікі фронта стаялі на ідэях СССР, КПСС, калгасаў і супраць незалежнасці краіны. Размовы аб тым, што тут, у гэтых абставінах, трэба было прыкінуцца іншым, нешта казаць не так і таму падобнае, узнікаюць сярод людзей з прымітыўным узроўнем думання, сведчыць пра адсутнасць палітычнага развіцця. Я ніколі не каментаваў ахламонаў, бо гэта трата часу. Там чаго няма, таго няма. Ну вось пра тэму іміграцыі. Гэтая тэма, дакладней, тэма вяртання Пазняка абмяркоўваецца вельмі актыўна. Вы ўжо шмат разоў пра гэта выказваліся. Але вось зусім нядаўна Олег Трусаў напісаў каментары ў Фейсбуку, я цытую: «Лукашенко вельмі хоча, каб Пазняк прыехаў». Скажыце, вось ці сапраўды, на вашу думку, у Лукашэнкі можа існаваць такое жаданне і з якімі мэтамі? Ну і калі мы ўжо прыгадалі Лукашэнку, ці вы не заўважаеце нейкія ў ім перамены? Як ацэньваеце, так бы, у двукосе незалежніцкую рыторыку, якую ён выкарыстоўвае ў апошнія гады? Ну, іншымі словамі, ці вы верыце яму, Лукашэнку? Ён не змяняецца і не зменіцца ніколі. У гэтага персанажа, які толькі што пагопніцку бруднымі словамі абразіў народны мемарыял Курапаты, які павыдзіраў крыжы, у гэтага персанажа хітрасць замяняе розум. Прыезд Пазняка ў ягоны гэбісцкі калгас абазначала прызнанне лаяльнасці ягонай душагубкі і маральную капітуляцыю беларускага адраджэння. Здрада маральным прынцыпам двух дэпутатаў незалежнасці, якія пайшлі на збор нечасцівых і кажуць пра шчасце, што сатрап, нішчыцель нацыі, звярнуў на іх увагу. Усё гэта яшчэ не азначае паразу ідэі. Нават калі б усе паплечнікі дэпутаты, адраджэнцы, як некалі БНР, пайшлі б на паклон да беса, а ўсе не пойдуць, гэта не абазначала паразы ідэалаў свабоды і незалежнасці Беларусі. Пакуль вольным і нясхільным буду я. Я разумею адказнасць перад нацыяй і значэнне свайго імя, маіх справаў і словаў. Разумее гэта і ўся нечысць. Ніякія хітрасці, ніякія пакуты і ніякая смерць не саб'е мяне. У будучыні Беларусь не толькі стане вольнай і моцнай, але і адродзіць веліч
вялікага княства. Я ў гэта веру. Слава айчыне. Зіновій Станіславович, у 90-м годзе вы вызначылі галоўную мэту як здабыццё незалежнасці. Я маю на ўвазе нават не Беларускі народны фронт, а мэту нацыі. Беларусь незалежная ўжо больш як 27 гадоў. Самая галоўная, на ваш погляд, мэта, якая цяпер стаіць перад нацыяй? Я б тут асобна сказаў пра задачу і пра мэту. Задача – абараніць, захаваць, умацаваць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі. І цяпер галоўная мэта, якая у гэтых умовах стаіць перад нацыяй. Некалі я напісаў верш, які тут працытую. Гэта рэміністэнцыя з Янкі Купалы. Вы хочаце лепей жыць, болей грошай, дабрабыту, спакою. Не будзеце мець нічога, ніколі, пакуль не захочаце звацца людзьмі. Што такое звацца людзьмі? 100 гадоў таму пра гэта магутным громам прагрымеў Янка Купала. Людзі гэта тыя, што шануюць свой род, сваіх продкаў, сваю мову, мову свайго народа, культуру, зямлю і дзяржаву. І гатовыя за ўсё гэта змагацца, гатовыя гэта паляпшаць, бараніць ад няшчасцяў. Людзьмі быць добра. Добра людзьмі быць усім. Дзякуй, Зіновій Станіславович, за гутарку.